Вітаем вас, гледачы, у новым відэа. Шчыра дзякую за ўсю любоў і падтрымку, якую вы даеце нам, бо яны дапамагаюць усім рэгулярна шпацыраваць па гасцінцу псіхалогіі. Пачынаем. Што прыходзіць у вашу галаву, калі вы чуеце слова інтраверт? Нейкі задумлівы баязліўца на вечарыне або ціхі дзіцёнак, які амаль не размаўляе з класам? Пачакайце, ці ведалі вы, што інтраверта можна пісаць не толькі па тым, як часта ён камунікуе, або зусім не робіць гэтага. Ёсць нават розныя тыпы інтравертаў, хто б мог падумаць. Па азначэнні інтравертам патрэбны ўласны час, каб зноў зарадзіцца і ухіліцца ад эмацыянальнай спустошанасці. Згодна з даследаваннем прафесара псіхалогіі каледжа Уэслі, ёсць 4 розныя тыпы інтравертаў. Гэтыя тыпы улічваюць розныя характары інтравертаў і прызнаюць інтравертнасць як спектр. Без лішніх слоў, вось 4 тыпы інтравертаў. Першы – сацыяльны інтраверт. Сацыяльны інтраверт? Так, вам не пачулася. Сацыяльныя інтраверты адначасова самыя адкрытыя і самыя звычайныя з 4 тыпаў. Ім не сорамна або страшна ў асяроддзі, і ім яно можа нават падабацца. Але яны адчуваюць эмацыянальную спустошанасць, калі застаюцца там надоўга. Хоць сацыяльным інтравертам падабаецца бавіць час у адзіноце, яны хочуць мець некалькі блізкіх сяброў, ад якіх яны могуць залежыць, і якія могуць іх разгаварыць. Хтосьці, хто не ведае іх, можа нават палічыць, што яны экстраверты, калі яны бавяць час са сваімі блізкімі сябрамі. Але яны не расказваюць шмат пра сябе камусьці, акрамя блізкіх сяброў. Тып другі – задумлівы інтраверт. Тут вы можаце ўявіць баязліўцу летуценніка. Задумлівыя інтраверты не супраць размоў, але рэдка робяць гэта, бо губляюцца ва ўласным маленькім свеце. Яны часта летуценяць і могуць падацца адчужанымі тым, хто не ведае іх. Задумлівыя інтраверты таксама інтраспектыўныя і таксама ў большай гармоніі з уласнымі пачуццямі, чым звычайны чалавек. Іншым людзям можа быць складана з задумлівымі інтравертамі, бо ў іх унікальнае мысленне, і яны хутчэй застануцца сам-насам з уласнымі думкамі, чым будуць губляць час і энергію, каб растлумачыць іх іншым. Тып трэці – баязлівы інтраверт. Ведаеце кагосьці, хто можа пракручваць сустрэчу ў сваёй галаве і думаць пра тое, што ён сказаў ці зрабіў і што мог зрабіць інакш? Напэўна, гэта самая дакладная пазнака баязлівага інтраверта. Можна сказаць, сарамлівы інтраверт, каб адрозніць страхавую інтравертнасць ад страхавых разладаў. Баязлівыя інтраверты прагнуць адзіноты, нават калі яны са сваімі сябрамі. Ім дужа некамфортна ў новых сацыяльных сітуацыях, таму яны аналізуюць і разважаюць пра свае паводзіны кожны раз на публіцы. Але важна сцерагчыся сацыяфобнага разладу і не мяшаць іх у адно. У надзвычайных выпадках такая антыпатыя да сацыяльных сітуацый можа перарасці ў сацыяфобію. Людзі любога тыпу асобы, інтраверты, экстраверты або амбіверты могуць перажываць сацыяфобію ці іншыя разлады, таму калі вы ухіляецеся ад неабходных сацыяльных сітуацый, бо ў вас моцная фізічная рэакцыя на кшталт дрыжыкаў, павышанага ціску або млосці, то гэта прыкмета сацыяфобіі, а не сарамлівасці і патрабуе прафесійнага дагляду. Тып чацвёрты – спакойны інтраверт. А вось гэта пра вашага суседа інтраверта. Ім некамфортны паспех у сітуацыях, асабліва сацыяльных. Спакойныя інтраверты замкнутыя, разважлівыя і не любяць змен. Яны могуць пайсці гуляць, калі запланавалі гэта доўгі час таму, але хутчэй будуць бавіць час самі па сабе. Глядзець любімыя серыялы, чытаць або займацца ёгай. Спакойным інтравертам камфортна ва ўласнай руціне і можа быць таксама складана пачаць думаць і рухацца адразу, як прачнуліся. Яны квітнеюць у сваёй руціне і цэняць заўчаснае папярэджанне. Калі вы лічыце сябе інтравертам, але аніводны з тыпаў для вас не блізкі, то, магчыма, вы амбіверт, або для вас бліжэй экстравертная частка асабовага спектра. Вывучэнне свайго тыпу асобы дапамагае даносіць свае патрэбы да людзей з рознымі тыпамі асобы і ўмацоўваць стасункі з імі. Ці было гэтае відэа карыснае для вас? Калі вы інтраверт, то які з гэтых тыпаў вам бліжэйшы? Ці дазналіся вы больш пра тыпы асоб? Можаце падзяліцца відэа са знаёмым інтравертам, каб праверыць вашы здагадкі. За дапамогу з перакладам шчыра дзякую Кастусю. Пабачымся!